Цэлы век свой Адэля толькі і знала, што ў зямлі гэтай корпалася. Садзіла, палола, жала, як пчала шчыравала ад рання да цёмначы. Рукамі сваімі парэпанымі хлеб здабывала надзённы. Так, не была яна ў свеце. Ды толькі хлеб яе гэты, як жывы, абышоў мо паўсвету. Так, мала хто ведаў Адэлю, а сёй-той нават знацца б з ёй грэбваў. А вось хлеб яе гэты добра ўсе ведалі. Ніхто яго ад сябе не адгрэбваў. На хлебе Адэліным тым і раслі, і вышыні свае бралі мантажнікі і высотнікі, акадэмікі і адміралы. Утрымліваліся на ім, працуючы бесперабойна, міністэрствы і ведамствы, фабрыкі і філармоніі. Хадзілі станкі ўверх уніз з ляскам. Адэлін хлеб! Пісалі ракеты космасу казку! Адэлін хлеб! Як пупышка вясной на Адэліным хлебе развівалася пад гром авацый цывілізацыя! А калі, звар'яцеўшы, круціў пад небам віхар вайны пякельны, і тады не сышла з бацькоўскай зямлі, утрымалася неяк Адэля. Не, не была партызанкай Адэля. Ды і без Адэлі, што б яны, партызаны, елі? Усе брыгады, усе злучэнні, якія пра іх складаюць паданні, былі на яе ўтрыманні. А пасля вызвалення яна з тых жорсткіх руінаў уздымала з усімі краіну. Не даядала сама, ды на хлебе сваім дзяржала Адэля дзяржаву. Дажываюць свой век жанчыны нялёгкае долі, даручыўшы работу сваю трактарам ды камбайнам у полі. Самі ж на градках капаюцца ці да пенсіі сціплай даробак падмятаюць вуліцы ў горадзе, выстойваюць у гардэробах. Убачыш іх, пакланіся, з павагаю распытай пра вялікі іх шлях за плячыма, што супадаў са шляхам цэлага краю. Яны — гісторыя наша жывая.